У эфіры праграма «Тэма ў дэталях». У студыі сёння працую я, Ольга Максімчык. Усім прывітання. Госць эфіру – Лідзія Васильевна Мальцева, дырэктар Дзяржаўнай установы культуры Гродзенская абласная навуковая бібліятэка імя Яўхіма Карскага. Прывітанне. Добрый день. Сегодня мы кажем с вами про пераезд областной библиотеки. И, конечно ж, трэба ўзгадаць, што былы будынак Нацбанка ў Гродні перададзены ва ўласнасць вобласці. І менавіта гэтай плошчы заняла абласная навуковая бібліятэка. Ці можна казаць, на дадзеным этапе пераезд адбыўся? Так, зусім недавно, 14 студзеня гэтага года, сімвалічна, што менавіта ў Новы год па старому стылю бібліятэка, старэйшая бібліятэка в Рэспубліцы Беларусь, таму што ў верасні гэтага года мы святкуем 190 гадоў з дня заснавання, адчыніла свае дзверы для чытачоў у новым будынку, у старынным будынку, які перададзены ва ўпраўленне аператыўнае абласным выканаўчым камітэтам бібліятэцы. А якія новыя магчымасці адкрылі новыя плошчы перад старой бібліятэкай? Магчымасці вялікія. Справа ў тым, што вось галоўная бібліятэка Гродзенскай вобласці ніколі не мела свайго кнігасховішча сапраўднага, што была правільная вільготнасць, тэмпература. На сённяшні дзень мы атрымалі утульныя залы для кнігасховішча. 561 метр квадратны займаюць кнігасховішча для кніг. І мы зможам на сённяшні дзень сказаць, што захаваем свой унікальныя фонды, а яны ў нас унікальныя. Больш за 600 тысяч выданняў на 75 языках свету. Акрамя таго, у нас старадаўняя літаратура. У нас цудоўная фанатэка, у якой захаваліся унікальныя запісы. Голас Леніна, зварот Сталіна ў гады Вялікай Айчыннай вайны 3 ліпеня 1941 года да савецкага народа. У нас захаваліся галасы пісьменнікаў і паэтаў 18-19 стагоддзя. Ось увесь гэты арсенал мы будзем захоўваць. Акрамя таго, магу не сказаць, што Гродзенская правда адзіная в вобласці у нас захоўваецца з 1945 года. І такія часопісы ёсць па філасофіі, па літаратуразнаўству, па гісторыі з 70-х гадоў. А яшчэ, акрамя таго, што вы валодаеце унікальным фондам, новай плошчы вам падказалі шэраг новых ініцыятыў. Калі можна, пра іх? Так. У нас з'явілася прыгожая выставачная зала, дзе мы зможам выставляць лепшыя выданні з фондаў бібліятэкі. На сённяшні дзень мы выставілі кнігі, з якімі вучымся, з якімі працуем і дасягаем поспеху па ўсіх галінах народнай гаспадаркі. Мы шырока прадставілі кнігі о Вялікай Айчыннай вайне, пра нашу гарадзеншчыну, зрабілі дзіцячы куток. Акрамя таго, у нас з'явілася магчымасць у добрым такім месцы, у бункеры, як мы называем, раскрыць рэдкія выданні. Разам з ім факсімільныя выданні і тыя кнігі, якія зроблены рукамі гарадзенцаў. У нас 52 экземпляры самаробнай кнігі. Акрамя гэтага, ёсць кабінет роботатэхніка, якога не было ў тым зале. Ён забяспечаны сучаснымі тэхналогіямі, а таксама унікальнай адукацыйнай праграмай. Ёсць пакой, у якім мы будзем і выстаўляем на сённяшні дзень не толькі рэдкія выданні з фондаў нашай бібліятэкі, а таксама экспанаты і рэдкія выданні з частных калекцый. На сённяшні дзень там сваю калекцыю выстаўляе Сівенка, наш калекцыянер. Ёсць яшчэ адна зала, яна забяспечвае доступ чытачам да сусветных інфармацыйных ресурсаў. Гэта зала называецца электронная бібліятэка. Акрамя того, там можна праслухаць любой твор аўтараў нашых, любой галіновай кніжкі. А яшчэ мы маем права праз віртуальную чытальную залу карыстацца лічбованымі базамі даных свету. Таму што гэтыя базы закуплены нацыянальнай бібліятэкай, і яна дае нам магчымасць
гэтымі базамі пользавацца так, як у самой нацыянальнай бібліятэцы. Лідія Васильевна, яшчэ трэба нам з вами, напэўна, падкрэсліць, што ўсё ж такі пераезд адбыўся і пераехалі галоўныя фонды. Ці засталіся па сваіх адрасах філіялы? Так, засталіся. Справа ў тым, што сам будынак не дазваляе на сённяшні дзень, улічваючы тое, што шмат плошчы займаюць арендатары, не дазваляе перасяліць усе нашы філіялы в один будынак. Таму дзіцячы філіял и отдел мастацтва застаются по улице Советская, 25. В домику Ожешка на первом поверсе застаецца юнацкий филиал. Покой Элізы Ожешкі, до речі, у мінулым годзе яго наведала амаль 11 тысяч туристов замежных. И на другім паверсе отдел выданняў на замежных мовах. Вось гэтыя філіялы застануцца і будуць абслугоўваць чытача на сваіх месцах. Вы узгадалі гэтую дату 14 студзеня, яна сапраўды сёлета для вас стала казачнай, навагодне-казачнай. А ці былі чытачы ў гэты дзень у вас у гасцях? Ці пачала менавіта з гэтага дня працу бібліятэка? Ці быў гэта афіцыйны, урачысты афіцыйны дзень? Я вам скажу, справа в тым, што ў першы дзень наведванні было вельмі много, але ж не все зарэгістраваліся чытачы. Я назову другі дзень. Учора, гэта другі дзень пасля адкрыцця, 490 чытачоў зарэгістраваны ў бібліятэцы. І сёння з самай раніцы зноў ідуць і дзеці, і дарослыя, і студэнты, і моладзь. Давайте мы уже узгадаем, што вы збіраецеся ладзіць сустрэчы ў яблыневым садзе. Ці праўда? Так. Справа в тым, што атрымалі мы прыгожы дворик, яблыневы сад, беседка. І я думаю, што мы зможам праводзіць там кніжны пікнік у яблыневым садзе, бібліятэку пад адкрытым небам, як для дзяцей, так і для дарослых. І нават кніжны фестываль. Будзе стаяць пытанне, дзе ён будзе праходзіць. Магчыма, каля будынку, новага будынку бібліятэкі. Ну і адкажыце, калі ласка, такім чынам атрымоўваецца, што бібліятэка гэта не толькі сцена ці паверхі, на якіх адбываюцца сустрэчы з аўтарамі, абмен нейкімі рэсурсамі. Установа не толькі чакае сваіх чытачоў, установа яшчэ ідзе да чытачоў. Адкажыце, калі ласка, што гэта за сустрэчы на прадпрыемствах і ў арганізацыях? Так, справа в тым, што з мэтай абслугоўвання чытачоў мы вырашылі, што будзе правільна выязджаць і абслугоўваць іх па месту працы. І нам гэта ўдалося. Гэта дзякуючы кіраўніцтву прадпрыемству, намесніку, самому кіраўніку, намесніку і прафсаюзнаму камітэту. Работнікі бібліятэкі выязджаюць на прадпрыемства нашага горада, абслугоўваюць чытачоў, ладзяць кніжныя выставы да нейкіх дат, а таксама праводзяць дні інфармавання. І я удзячна кіраўніцтву за тое, што мы можам вось такія ўмовы создаваць для іх супрацоўнікаў. Акрамя таго, прабачце, калі ласка, акрамя таго, мы пішам гісторыі для прадпрыятий, мы дапамагаем пісаць гісторыі, сабірая па крупінкам матэрыялы для напісання гісторый. І на сённяшні дзень я магу пахвастацца, што мы напісалі ўжо 50 гісторый для прадпрыемстваў, арганізацый горада, а таксама для калхозаў, саўхозаў. На сённяшні дзень калектыў працуе над гісторыяй горада Скідзеля. І калі казаць пра установу, давайте будзем і аб статыстыцы не забывацца, таму што хацелася пачуць, а якім фондам валодае абласная навуковая бібліятэка? Ці ёсць, вы прыярытэты ўзгадалі, пра унікальныя самаробныя кнігі ўзгадалі, ну ўсё ж такі, калі такую градацыю правесці, асноўны фонд, з чаго ён складаецца, і ці ёсць сапраўдныя рарытэты, ці сапраўдныя рэдкія унікумы, такія экземпляры? Да, так, справа в тым, што фонды унікальныя па зместу, налічваюць звыш 600 тысяч экземпляраў. Яны прадстаўлены на 75 мовах свету. Сярод іх ёсць большай часцю галіновая літаратура, мастацкая і гэтак далей. Так, у нас ёсць і рэдкія выданні, якіх я казала. І самая старэйшая кніга – гэта кніга 1750 года. Гэтыя кнігі дасталіся нам з манастырскай бібліятэкі. Калісьці яны былі ў манастырскай бібліятэцы. Ёсць і другія рэдкія выданні, з якімі працуюць гарадзенцы. Але ж вялікую цікавасць для гродніцаў прадстаўляюць кнігі, якія датычацца гарадзеншчыны. Гэта на сённяшні дзень абзоры Гродзенскай губерніі,
это 1879 год и гэтак далей. Гэтыя першы перапіс насельніцтва Градзенскай вобласці. Я, можа, назову, цікава будзе пачуць чытацелям, што у горадзе Гродна у Гродзенскай губерніі в 1897 годзе насельніцтва было 1 603 409 человек. Сирот их мужчин 815 833 и женщин 787 576. А коли они называли свою родную мову, то называли, окромя русской, белорусской, польскую, еврейскую, английскую, татарскую, немецкую, марийскую, украинскую и нават финскую. Як бачите, наш край был заўсёды шматнацыянальны. Вельмі цікавыя у нас факсімільныя іздання. Гэта Слуцкае Евангелие, гэта 20-томнік твораў Скарыны. Але ж мне хацелася паказаць гарадзенцам буквар, які выданы беларускай народнай друкарняй пад Вільняй. Вось гэты у мяне знаходзіцца факсімільнае ізданне 1618 годзе. Таксама яшчэ адзін буквар 1631 годзе. Факсімільныя ізданні яны таксама дапамагаюць вывучаць гісторыю нашай Грузіншчыны. З імі работаюць даследчыкі, вучоныя, а таксама студэнты, якія працуюць на сур'ёзнай працы. Лідія Васильівна, тое, што ў нас у студыі сёння гэты экземпляры, гэта сапраўды цудоўна. А наколькі даступны рарытэты ці унікальныя выданні чытачу? Ці маюць доступ да гэтых рэдкіх, сапраўды унікальна рэдкіх выданняў гродзенцы, цікаўныя гродзенцы? Справа ў тым, што яны будуць в спецыяльных перчатках працаваць з гэтымі кнігамі на сённяшні дзень, для іх падрыхтованы месцы, але ж гэта толькі для прац. Калі гэта надо працаваць, як я казала, над научнай працай, над дыпломнай і так далей. Гэта спецыяльны дазвол афармляецца, так? Так. Справа ў тым, што мы на сённяшні дзень плануем, дазваляе памяшканне, адкрыць цэнтр па ацыфроўкі рэдкіх выданняў. І тыя выданні, якія не будуць ацыфрованы, мы гэта зробім. Чытач мае права і на сённяшні дзень уже карыстацца многімі выданнямі ў электронным выглядзе. А паглядзець на гэту кнігу ён таксама можа, таму што яна амаль на адкрытым доступе ў шафе. Вы яшчэ узгадалі раней, што у вас арганізавана выстава выданняў, якія зрабілі самі гродзенцы, і макетаў, архітэктурных макетаў, якія зрабілі самі гродзенцы. Што гэта за праект быў? Областная библиотека совместно с управлением культуры проводила такие конкурсы. И первый конкурс был «Саморобные книги», на які 52 экземпляра книг, зробленых без компьютерной офисной техники, представили наши городенцы. И яны по умовах конкурсу увайшли у редкие выдания, в коллекцию редких выданий областной библиотеки. Другой конкурс был «Гэта литературные герои самых цікавых, самых старинных книг». Гэта таксама зрабілі гарадзенцы і захавалася в областной библиотецы. І у мінулым годзе мы зрабілі макет гістарычных помнікаў, якія ўжо зніклі или яшчэ існуюць на нашай зямлі. Откликнулись гарадзенцы, 24 работы было представлено. Сярод іх Лідскі замак, Мінскі замак, Мірскі замак, синагоги, касцёлы, храмы праваслаўныя. І я думаю, і мы сёння дазваляем чытачам вось бачыць гэту гісторыю і, гледзячы на гэтыя экспанаты, яшчэ больш любіць сваю гарадзеншчыну і вывучаць яе. Ну і, канешне, будзем падсумоўваць. Лідія Васильівна, такім чынам бібліятэка працуе. Час працы, даступнасць яе, усе аддзелы даступны для чытачоў і карыстальнікаў. Падкажыце, калі ласка. Все доступны. Я скажу, что библиотека с мэтай большего обслуговывания читачов працуе, акрамя пятницы, усе дни недели. И в субботу, и в неделю. Полный день? Полный день. До 19 гадзін, в субботу и в неделю до 18. Дзякую вам вялікі за цікавую гутарку, актуальную гутарку. Вам поспехаў на новым месцы, а з нашымі тэлегледачамі я развітваюся да сустрэчы ў эфіры.